Добрый дзень, шаноўныя сябры. Сёння мы працягваем відэалекцыі з серыі «Забытыя старонкі гісторыі». І я даю слова пану прафесару. Добрый дзень, шановныя сябры. Працягваем нашы онлайн-лекцыі. Сёння размова пойдзе пра бакшты. Дарэчы, у Беларусі шмат мясцін называецца бакшты. Назва, канечне, літоўскага паходжання. Але дакладна пакуль што не можам патлумачыць, што гэта азначае. Тым не менш, бакшты, пра якія пойдзе размова, знаходзяцца у Мядзельскім раёне, недалёка ад вёскі Альшева, на шляху з Камарова, скажем, у Лынтупы. З самага пачатку бакшты не былі вёскай. Это быў фальварак у складзе маёнтка Альшева. Паводле поўнага спісу населеных месцаў, там, са статыстычнымі дадзенымі аб кожным паселішчы, складзена Гашкевічам па Віленскай губерні, у Свірскай воласці на 1905 год знаходзіўся фальварак Бакшта. Тут хутчэй за ўсё памылка. Фальварак Бакшты. Уладальнікам яго лічыўся памешчык Хамінскі. Колькасць зямлі 33 дзесяціны. Пражывалі тады у фальварку 7 чалавек, 3 мужчыны, 4 жанчыны. Ён знаходзіўся на адлегласці 14 вёрст ад Лынтуп. Як уже азначылі, фальварак Бакшта належаў да маёнтка Альшева, якім валодаў Александр Станіслав Лаўрын Хамінскі. Яго гады жыцця 1859-1936. Это вядомы дзяржаўны, палітычны і грамадскі дзеяч у Расійскай імперіі, публіцыст, празаік. Вось яго бачым на здымку. У 1907 годзе ён стаў дэпутатам другой дзяржаўнай думы. Уваходзіў у групу дэпутатаў заходніх краін. Там это польская такая група. Выступаў за надзяленне сялян зямлёй, праз суды ў сялянскім банку, якім бы кіравалі мясцовыя ўлады. У 1886 годзе ён пасяліўся у родавым маёнтку Альшева Свінцянскага павета Віленскай губерні. Вельмі актыўна Александр Хамінскі займаўся гаспадарчай дзейнасцю. Прынамсі, у маёнтку Альшева ён пабудаваў цэх па вырабу чырвонай цэглы і чарапіцы з гліны, вапняны цэх. Таксама пабудаваў цагляную канюшню і ферму для буйной рагатай жывёлы. Да сядзібнага дома свайго маёнтку збудаваў 2 дадатковых крыла з цэглы. За 2 кілометра ад Альшева ва ўрочышчы Таўкунцы быў выяўлены вялікі пясчанік. З гэтага пясчаніка мясцовыя умельцы выразалі 2 калоны, венчаныя шарамі. Вось мы бачым іх на здымку. Правда, сёння яны ўжо стаяць у Камарове. Але ў Камарова іх прывезлі з Альшева. Яны былі уязной брамай у Альшеве. Таксама шмат чаго іншага яшчэ забудаваў. Не будем про сёння гэта расказваць. Александр Хамінскі
каля вёскі Грумбіненцы, это неподалеку, збудову смалакурню. На рацэ Страча з яго згаду збудавалі новую плаціну і учинілі рэканструкцыю млына. Таксама ім жа збудавана была лесапілка і невялікая электрастанцыя. У 1890 годзе он усталяваў у маёнтку паравую машыну з малаткамі. Таксама пасадзіў новы сад, займаўся агародніцтвам, пчалярствам і нават развядзеннем коней. Памёр 6 мая 1936 года у Альшеве. Ну, на здымках мы бачым тут свіран, які захаваўся ад гаспадарчых пабудоў. Ну, але стаіць ён не ў Альшеве, а акурат стаіць у Бакшах. У этой невеличкой былым фальварку Бакшах. І тут бачна і відео ёсць. Пасля бацькі спадчыннікам стаў яго сын Людвік Станіслав Хаменскі. Гады жыцця 1890-1958. Грамадска-палітычны дзеяч, селекцыянер, кнігавыдаўца. Вось бачым яго фотаздымак. Ён таксама развіваў гаспадарку ў маёнтку Альшева. Прынамсі, яшчэ пры бацьку у 1912 годзе у аколіцах Альшева заснаваў саюз каняводаў. На бацькоўскай стайні займаўся вывядзеннем племянной пароды коней з неабходнымі якасцямі для сельскай гаспадаркі. Гэтая парода пазней была вядома як альшеўская упряжная. Жарабцы гэтай пароды дэманстравалі максімальную цяглавую сілу, роўную вазе груза 10-13 тонн. Таксама Людвік Хаменскі спрабаваў не вывезці, а распладзіць элітных галандскіх кароў. Але наш мясцовы клімат гэтым каровам не падышоў. І таму ён вярнуўся да гадоўлі кароў мясцовай чырвонай пароды. Каля 1929 года сумесна з Эдвардам Скірмонтам з маёнтка Шеметова збудавалі на балотах і зарыбілі 10 сажалак. Пра Шеметова мы таксама... Да, пра Шеметова у нас таксама была асобная лекцыя. У спісе населеных месцаў Віленскага уезда за 1938 год населены пункт Бакшты названы колоніяй. У ім лічылася 5 двароў, 39 чалавек, жыхароў, 39 жыхароў. Гэта можна патлумачыць хутчэй за ўсё такім чынам, што уладальнік фальварка Людвік Хаменскі прадаў зямлю каля фальварка, і там пасяліліся людзі, якія набылі. Ну, і утварылася такая колонія на 5 двароў. Вось мы бачым і ў спісе, акурат першы ў спісе населены пункт. А, канешне, пры бальшавіках яна атрымала назву вёска. У савецкі час, нават не вёска, а быў хутар у складзе Свірскага пасялковага савета Мядзельскага раёна. Ён уваходзіў у склад Саўгаса Константинова. Константинова – гэта населены пункт побач, неподалеку. На нашу думку, гаспадарчая пабудова гэты свіран выкарыстоўваўся як склад. Да, яго тут нават падлаталі. Там, дзе была брама, падлаталі, каб не вышыўся, і як магчыма пакуль было мажліва выкарыстоўвалі. На сённяшні дзень вёска Бакшты уваходзіць у склад Свірскага сельсавета Мядзельскага раёна. Паводле перапіса 2019 года
Тут проживал 21 человек. Да, ну, конечно, у таким помешканні заховувати нечто тяжко, дыри у даху, окнаў нема, таму і стаіць невыкарыстанае нікім. На гэтым заканчиваем сегодня нашу такую маленькую короткую лекцию. Запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі долучыцца до нашей команды. Вот, Беларусь скрыжавання часоў. И подякуем нашему сталому автору Михайлу Нестеровичу за нарыс по гісторыі фальварка Башта. А таксама нашим волонтерам, якія здзейснілі туды вандроўку. І таким чынам мы бачым гэты сверан, які цудам захаваўся. На гэтым завершаем. До пабачэння і до новых сустрэч. До новых сустрэч, шановные сябры. Подписывайтесь на канал Ольга Яноўская. Неўзабаве мы запишем новую відэалекцыю і чакаем вас. До новых сустрэч.